Беларусы ад несвабоды і беднасці ўцякаюць са сваёй краіны. Іх месца займаюць прыезджыя. Сярод лідараў грамадзяне Расеі. Сёння мы раскажам пра 5 асноўных прычынаў, чаму им падабаецца Беларусь. Приходишь к магазину, ты видишь велосипеды, порой даже не пристегнутые. И, конечно, ты так удивляешься вот этому всему. Расейцаў у Беларусі становіцца ўсё больш і больш. Цяжка сказаць, колькі дакладна, бо лічбы розныя. Паводле расійскіх СМІ, па ўзроўні працоўнай эміграцыі, Беларусь для грамадзян Расійскай Федэрацыі стала кірункам нумар 2 пасля Казахстану. У 23-м годзе ажно 103 тысячы грамадзян Расіі атрымалі запрашэнне на працу ў сінявокую. Але паводле Міністэрства працы і сацыяльнай абароны Беларусі летась у краіне працавала больш за 60 тысяч працоўных мігрантаў, а грамадзян Расіі з іх было больш за 40%. Што іх сюды так вабіць? Люди здесь более спокойные, более вежливые, более миролюбивые, более интеллигентные даже. Вот что-то такое, знаете, вот это вот пресловутое, да, европейское. Нумар 1. Гасцінныя людзі. Гэта было меркаванне Марго з Піцера, так званай культурнай сталіцы Расіі. З аднаго боку, расейцам падабаецца Беларусь за культурную блізкасць. І па-расейску ўсе размаўляюць, палітыка ўладу таксама прарасейская, але калі справа даходзіць да дэталяў, то культура гэтая, выяўляецца, зусім іншая, а людзі зусім іншыя. Очень культурные. То есть всегда доброе утро, добрый день, да, спасибо, пожалуйста. Да, то есть соседи все здороваются. Такого вот у нас как-то там такого не было. Гэта эмігранты з пермскага краю Расіі. Яны здзіўляюцца парадкам у Беларусі. Сёння ўся наша праграма складаецца менавіта з меркаванняў расейцаў, якія пераехалі жыць у Беларусь. Не турыстаў, якія не паспяваюць улавіць сутнасць, а менавіта тых, хто вырашыў сярод беларусаў жыць. Адекватность и нормальность. Нет этого массового гипноза и психоза. Типа, это мы выкопали Черное море, это мы, белорусы, миллион лет назад первые начали сажать железную картошку. То есть такого психоза у нас нет. Люди адекватные. Согласитесь, это очень хорошо. Гэта адзіная цытата не расейца ў нашым выпуску. Гэта быў беларус Сяргей, які дапамагае расейцам і не толькі эміграваць у Беларусь. Ён вядзе пра гэта цэлы YouTube-канал. У інтэрнэце ўвогуле багата форумаў, дзе людзі абмяркоўваюць пераезд у Беларусь. Там яны часта звяртаюць увагу на зусім іншы характар беларусаў. Вось што піша адна спадарыня. Яны, вельмі спакойныя людзі, нібыта з Савецкага Саюзу. Такі прыемны вайб. У нас дык усе сталі нервовымі, тузанымі і злымі. І гэта ў Піцеры, у Маскве на ўскрайках яшчэ горш. А ў Беларусі на ўскраіне наадварот. Вось як пара з пермскага краю апісвае вырашэнне бюрократычных працэдураў у горадні, куды яны пераехалі жыць. Вы знаете, вот такого отношения как бы к людям, вот мы пришли туда, да, и такое чувство, что нам пытаются там все помочь. То есть вот это, конечно, да. Але не дай Бог парушыць парадкі, у якіх жывуць беларусы. Расейцаў папярэджваюць, што не дай Бог у Беларусі не выканаць нейкай фармальнай працэдуры. Наступствы могуць быць жорсткімі. Вы лучше не завтракайте, в туалет не сходите, но в отдел миграции и гражданства сходите. Не сходите вовремя, будут большие проблемы. І так мы пераходзім да прычыны нумар 2. Сумленнасці беларусаў і іх жаданне жыць паводле закону. Пра гэта ёсць цэлая гісторыя. Уладзімір Мулявін нібыта калісьці успамінаў, што калі прыехаў Менск з Расіі, яму давялося пакінуць сваю валізку на падваконніку, паколькі ўсе камеры захоўвання былі занятыя. Вярнуўся ён праз 4 гадзіны і быў моцна здзіўлены. Рэчы былі не кранутыя на тым самым месцы. Сумленнасць беларусаў здзіўляе і праз паўстагоддзя пасля пераезду сюды з Расіі будучага лідера песняроў. Да, оставили как-то мы на прилавке телефон, вот, и спустя буквально там 40 минут мы без него ходили, мы пришли к тому же прилавку, и он там же лежит. У Беларусі расейцы мусяць прызвычайвацца да таго, што іх не падманваюць у крамах. Нравится, то, что не надо проверять чеки в магазинах. Вот за 5 лет ни разу не столкнулись, что где-то что-то нам там приписали или неправильно пробили. Покупаешь что-то в магазине, и ты абсолютно спокоен, что в чеке у тебя будет все действительно так, как и есть
на витрине, по какой цене ты брал. Людзі ў Беларусі жывуць паводле закону, нават калі гэты закон ім не падабаецца. Таму даводзіцца і іншым. Здесь еще мы не рискуем свое дело открывать, не только из-за налогов, а потому как здесь все четко должно работать по закону. Ну, з гэтым трэба быць асцярожным, бо часам у Беларусі, як вядома, не да закону. Што ж тычыцца звычайных людзей, то тут у прыезджых расейцаў няма сумневаў. На форумах яны здзіўляюцца, што ў Беларусі кіроўцы без праблем прапускаюць мінакоў на дарозе. І яшчэ было дзіўна, ты падыходзіш да зэбры, яшчэ не дайшоў, а машыны ўжо спыніліся, хоць там нават светлафора няма, піша адзін з карыстальнікаў. Калі расейцы і сустракаюцца ў Беларусі з хамствам на дарозе, то самі ж адразу падазраюць у гэтым сваіх землякоў. Культура вождения самих людей, мне кажется, за полгода здесь один раз кто-то бибикнул, и то не удивлюсь, если это были русские номера. Чаму так? Што з беларусамі не так? Няхай адказваюць самі расейцы. Ценности у людей немного другие, да, здесь не пытаются все тебя обмануть, скорее заработать, как-то нахрапом взять, заключить скорее договор, поиметь с тебя денег. Нет. А зараз пераходзім да самага папулярнага меркавання пра Беларусь. Беларусь, наверное, можно сравнить с Россией, в которую приехали и сделали генеральную уборку. Чысціня. Гэта візітка Беларусі ўжо цэлае стагоддзе. Не параўнаць самым культурным горадам у России. Как грязно в Питере, как все, извините, обоссано, особенно летом, весь центр, все в пиве, в каких-то следах, никто не убирает за собаками. Короче, здесь у меня прям глаз радуется, комфортно жить в этом плане на природе. Пінск не прэтэндуе на званне культурнай сталіцы, але там поўнай паразай сканчваецца цэлая экспедыцыя ў пошуках смецця, якую учыніў один из расейцев. Вот чтобы где-то хоть одна там бумажка валялась или что-то тому подобное. Вот сколько вот иду, гуляю, хожу непосредственно по Пинску. Вообще чистота. Здзіўляе расейцаў у Беларусі не толькі чысціня пасля людзей, але нават пасля жывёлаў. Помнишь, сколько видели? Собак выгуливают? И убирают? Да, и за собаками убирают. Конечно, там, где мы жили до этого, это вообще какая-то такой нонсенс было. А здесь, в общем, так смотришь. У чым жа загадка? Чаму ў Беларусі чыста? Можа, высокія штрафы дзейнічаюць? Десяткі тысяч сметніц? Маштабная сетка прыбірання вуліц? Не спяшайцеся рабіць высновы. Давайте послухаем назіранні самих расейцаў. Очень чисто, и не потому, что люди убирают, да, а потому что они не мусорят изначально. Это действительно такая вещь, которая очень располагает, потому что она в менталитете. І так мы павольна пераходзім да чарговай якасці беларускага менталітэту. На беларускіх вуліцах бяспечна. Беларусы ж, вядома, мирные люди. Беларусь считается в 24 раза, если я правильно помню, безопаснее, чем Россия. То есть по уровню преступности здесь намного спокойнее. И здесь действительно не закрывают машины за городом, не закрывают дома. Гэтую статыстыку псуе, праўда, ўлада, прыдумляючы дзіўныя законы аб пакаранні за падабайкі ў інтэрнэце, іншадумства або экстрэмізм. Гэта павялічвае лічбы правапарушэнняў. Але ж мы ўсё разумеем. Мы гаворым пра парадкі сярод саміх людзей, якія выпрацоўваліся беларусамі вякамі. Гэта асабліва відаць на кантрасце. Вось паглядзіце думку иммигрантов с Кемеровской области. Сравниваю, например, с городом, откуда мы приехали. Там, допустим, мне было страшно возвращаться домой уже где-то после 7 вечера. Если я видела мужчин, которые стоят возле магазина, или просто вот отрезок пройти до дома, было достаточно страшновато. Поэтому муж меня часто встречал на машине. И вот, хоть и небольшой промежуток нужно было пройти, но лучше было его проехать безопаснее. У Беларусі спадарыня смело вяртаецца і пасля 10-й вечара. Бо сярод беларусаў яна проста не боится. Не толькі дарослыя не боятся, нават дети. Дети здесь до сих пор гуляют без присмотра на улицах, даже в городах, на детских площадках или куда-то ходят по своим делам, на кружки, в школы. То есть родители не сопровождают до совершеннолетия детей, за ручку не водят. Расейцы, якія пераехалі з Расіі ў берасці, расказалі сваім землякам, што ў Беларусі ў начны час
Светяць ліхтары на вуліцах. У Расіі гэта дзіўна. Освещение работает круглосуточно, и реально это так. Ты вечером до часу ночи видишь, как люди иногда на остановках стоят и автобус ходит. Это, конечно, удивительно. Бяспечна, бо такія беларусы. Такая ў іх культура. Праўда, аднойчы ўсё ж беларусы паабяцалі сваім расейскім суседзям, што пакажуць сябе з іншага боку. Але нешта пайшло не так. Да, хотя обещали нам белорусы тут шумный Новый год, но было тихо, как в подводной лодке. Хопіць пра душу. Давайте нешта для тела. Конечно же, друзья, качество продукции белорусской, но она ни с чем не сравнится. Колбасы, мясные изделия и так далее. Сыровяленые колбасы, сырокопченые, грудки, все белорусского производства, друзья, все во рту тает. У кожным роліку расейцаў пра Беларусь вы абавязкова пачуеце расповеды пра смачную беларускую ежу. Мы, честно говоря, сейчас испытываем, как это, пищевой экстаз. Калі расейцам трапляюць у Беларусі нясмачныя прадукты, то яны выяўляюцца ў выніку зусім не беларускімі, а прадуктамі з Расіі. Я стараюсь теперь выбирать, там видно в онлайн-магазине, где произведено. Я беру белорусские продукты, потому что они реально вкуснее оказываются. И в основном, если плохие отзывы, что товар невкусный, то смотришь производство России. Такой, да, наверное, ни одной мне так кажется. Мы проверили розныя відэа. Сапраўды, ніводнай. Продукты здесь очень вкусные. Хлеб вкусный, молочка вкусная. Все, что местного производства, оно все вкусное. У каўбасе ёсць мяса, дзівяцца мігранты з Кемеровской области. Колбаса, она с мясом. С курочкой там, с мясом. Это приятно. А што ж з расійскімі прадуктамі? Адна з блогерак расказала інсайт ад сваячкі, якая працуе ў буйной сетцы супермаркетаў у Беларусі. Практически все товары, которые не проходят проверку качества, на которые приходят жалобы или которые они сами не допускают в магазины, потому что качество оказалось хуже, да, чем заявляли, это все в основном российские производители. Прычын, чаму расейцы выбіраюць Беларусь, па праўдзе, значна больш. Адны з іх бяспрэчныя, а іншыя дыскусійныя. А также вас в Беларуси ждет здравый смысл, доброта и милосердие. Але шкада, што гэта ўсё рэдка адчуваюць самі беларусы.